Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вамі Вольга Старасціна і навіны з будучыні. Кто будет продолжать эту миссию президента? Поўная мабілізацыя. У адміністрацыі прэзідэнта складаюць план, які нам не спадабаецца. Я идиот, подонок, негодяй, хочу уничтожить свой народ. Пасля візіту Лукашэнкі на МАЗе сур'ёзныя змены. А что же это такое за завод, который всех там убивает на трассе? Аўта будучыні на бензіне, дызелі ці электрычнасці. Не паверыце, на адкідах чалавечай жыццядзейнасці. І я не жартую. Як яно вам? Будучыня без смартфонаў знайшлі больш зручную замену. Гонка з часам. Няўжо ў нас засталося толькі 7 гадоў жыцця? Гэты аб'ект мае шансы сутыкнуцца з зямлёй у снежні 2032 года. Улады лічаць, што беларусам вельмі пашанцавала з імі. Яны ж усё нам даюць і за нас думаюць. А гэта ого-го як нялёгка. Напрыклад, прыдумаць, як зрабіць з нелюбімага беларусамі Колі Лукашэнкі усеагульналюбімага прэзідэнта Мікалая Лукашэнку. Чаго толькі не казалі пра гэтага будучага прэзідэнта. Маўляў, яго, яшчэ не народжанага, і ягоную маці біў Лукашенка, які быў супраць цяжарнасці Абельскай. Он бил ее как угодно. И ногами, и руками, и кричал: «Ты своим половым органом хочешь заработать белорусский трон?» А пазней, калі хлопчык падрос, сказалі, што ён сам біў прыслугу і са зброі ганяўся за ёй па рэзідэнцыях Лукашэнкі. Ведаючы забавы хлопчыка, тагачасны прэзідэнт Расіі Дмітрый Медведзеў падарыў яму залаты пісталет. Залатое дзяцінства хутка праляцела, і Колі пераканалі на публіцы з'яўляцца не са зброяй, а з мёдам. Приезжаем к вам за двойной порцией эмоций и подарков. Падсаладзіць і падлізацца атрымалася нават перад лідарамі шматлікіх краінаў. Асабліва полюбілі Коленьку дыктатары. Але ёсць праблемка. Беларусы Колю не любяць. Піяршчыкі на гэта знайшлі адказ. Маўляў, а Лукашэнку хто любіць? І нічога, прэзідэнцтвуе. Да, Лукашенко не тот. Да, Лукашенко не угоден. Придет время, изберете нового Лукашенко. Але ж ёсць і яшчэ праблема. Занадта малады Мікалай для прэзідэнцтва. Прыдумалі і на гэта аргумент. Можа і малады, але адзіны, хто прыдаецца. Бо ў Беларусі прэзідэнтам можа стаць толькі той, хто нарадзіўся прэзідэнтам. А значыць, больш ніхто, акрамя Колі. Президентами не становятся. Президентом не становится. Президентом стать невозможно. Президентами рождаются. Президентом рождаются. Президентом надо родиться. Родившись президентом, вот и вся формула успеха. Все равно задатки его должны закладываться в него при рождении. Я не про себя, причем, слушайте. Але ж ёсць галоўная праблема. Коля казаў, што не хоча быць прэзідэнтам. Я, честно, не очень бы мне хотелось стать президентом. Па-першае, гэта было даўно. А па-другое, і Лукашенко старэйшы шматкроць сказаў, што не хоча быць прэзідэнтам. Я уже наелся президентства вот так. Для ўладкавання гэтай справы у Лукашэнкаў ёсць Наталья Качанова. А Наталья Ивановна у нас это зверь. Она никому не дает скривить линию. Как Качанова скажет, так и будет. Вось і Коленька пойдзе на прасткі ў прэзідэнцтва. Да он в страшном сне это себе представить не может. Напішыце свой прагноз у каментарах. А калі вы згодныя з тым, што сямейка Лукашэнкаў нам увогуле не патрэбная, пастаўце лайк пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. Беларускія аўтобусы МАЗ вядомы ў свеце тым, што рэгулярна гараць. Калі Лукашенко нядаўна наведаў прадпрыемства, я адразу падумала, што пасля візіту нешта зменіцца. І сапраўды? МАЗ – гонар беларускага машынабудавання. Мазаўскія аўтобусы – гэта не транспарт няўгледка, які ціха робіць сваю працу. Гэта транспарт-агонь. Калі не агонь, то хаця б дым. Ён мог бы незаўважна рабіць сваю працу, вазіць людзей, як і ўсе іншыя аўтобусы. Але ён больш, чым проста гарадскі транспарт. Ён аўтобус-атракцыён, адрэналін.
Колькі эмоцый ён падараваў пасажырам і кіроўцам, колькі спазненняў на працу і колькі аповедаў у кампаніях і медыях. Когда на международных экранах Минский автозавод МАЗ, все начинают думать, интересно, а что же это такое за завод, который всех там убивает на трассе? Это МАЗ. Пасля таго, як Лукашенко наведаў МАЗ, нешта па мацаю пакруціў, гарэць пачалі тралейбусы. Гэты, напрыклад, у беларускай сталіцы. Это реклама всей стране и всей автомобилестроительной отрасли. Уяўляю, якую рэкламу зробяць беларускаму электрамабілю. Улады абяцалі нам яго напрыканцы мінулага года. І вось нарэшце. Не прадаюць. І яшчэ нават не наладзілі масавай вытворчасці. А нарэшце паабяцалі новы тэрмін у сярэдзіне або ў канцы гэтага года. Пакуль што выпусцілі ўсяго 5 экземпляраў першага айчыннага электрамабіля. Яго канструкцыя беларуская, мікраэлектроніка купленая, ячэйкі для батарэй кітайскія, метал расійскі. Распрацоўнікі BLG і X50 кажуць, засталося зрабіць самую драбязу, распрацаваць акумулятар уласнай вытворчасці, ды вылічыць, колькі аўта будзе каштаваць. Но если будем дальше настойчиво идти, то через год, 1,5-2 мы будем иметь свой электромобиль. Для кіроўцаў важныя кошты аўтамабіля, гэтак і цана паліва. А ці можа аўта працаваць на тым, што звычайна змываюць у каналізацыю? Брытанскія інжынеры лічаць, што так. Яны прадставілі першы ў свеце гоначны аўтамабіль, які працуе на вадародзе, здабытым са сцёкавых водаў. Проект называется Waste to Race. Мы выкарыстоўваем мікрабіялагічную электролізную ячэйку. Калі сцёкавыя воды праходзяць праз гэтую сістэму, мікраарганізмы, што растуць на вугляродным валакне, з'ядаюць сцёкавыя воды і выпрацоўваюць вадарод падчас гэтага працэсу. Атрыманы вадарод затым сціскаюць і захоўваюць у балонах для запраўкі аўта. Што яшчэ незвычайнага ў гэтым аўтамабілі? Ён цалкам зроблены з экалагічна чыстых і перапрацаваных матэрыялаў. Напрыклад, корпус з натуральных валокнаў і перапрацаванага карбону. А акумулятор узялі з разбітай машыны. Цяпер ён працуе з максімальнай эфектыўнасцю. Ужо ў гэтым годзе каманда плануе выкарыстоўваць Waste to Race для ўсталявання рэкордаў хуткасці. Уявіце, калі гоначная машына працуе на сцёкавых водах, магчыма, неўзабаве і ваше аўта зможа запраўляцца не на звычайнай запраўцы, а з вашай прыбіральні, напрыклад. Я гэта глядзела і была ў шоку. Брытанскія навукоўцы хваляцца вынаходку, якую украінскія навукоўцы паказалі свету амаль паўстагоддзя таму. Давайте зазірнем у мінулае. Этот автомобиль появился на улицах Харькова в 1976 году. Подъезжая к заправочной станции, водитель, как видите, не интересуется бензином. Он наполняет бак автомобиля обыкновенной водой. Вода вместо бензина. В нашей машине вместо бака с бензином установлен миниатюрный реактор. В результате выделяется водород. В смеси с воздухом он подается в камеру сгорания цилиндра двигателя. Ну а дальше все как обычно. Дарэчы, не толькі з масквіча украінскія вынаходнікі зрабілі вадароднае аўта, але і з мікрааўтобуса. Вы, напэўна, як і я, задаліся пытаннем, чаму гэтыя аўты засталіся доследным экземплярам, і мы не ездзім на вадародзе. Імаверны адказ такі: не было асаблівага сэнсу ў пераходзе аўтатранспарту на вадарод у краіне, што здабывала 10 мільёнаў барэляў нафты за сотні, і каштавала яно капейкі. Спадарства, а што б вы змянілі ў сваім жыцці, ведаючы, што жыць засталося 7 гадоў? Паводле разлікаў астраномаў, 22 снежня 2032 года з зямлёю можа сутыкнуцца астэроід. Удар будзе, як ад ядравай бомбы. Упершыню астэроід 2024 YR4 заўважылі некалькі месяцаў таму. Яго памер ацэньваецца ад 40 до 90 метраў, а хуткасць больш за 17 кіламетраў за секунду. Гэта значыць, што ў выпадку удару вызваліцца энергія ў дыяпазоне ад 5 до 50 мегатонаў, што эквівалентна магутнаму ядраваму выбуху. Цяпер аб'ект аддаляецца ад зямлі, але ў 2028 годзе зноў апынецца ў полі зроку астраномаў. Менавіта тады навукоўцы канчаткова пацвердзяць або выключаць магчымасць сутыкнення. Імавернасць сутыкнення, якую мы ацэньваем, змяняецца штодня. Гэта вынік штодзённых абнаўленняў на аснове новых назіранняў, якія мы атрымліваем як ад нашых камандаў, гэтак і ад іншых групаў, што сочаць за гэтым аб'ектам.
Цяпер навукоўцы ацэньваюць імавернасць сутыкнення астэроіда з зямлёй на 1,2%. Калі імавернасць катастрофы будзе павялічвацца, міжнароднае агенцтва разгледзіць варыянты абароны. Напрыклад, паспрабуюць адхіліць астэроід з курсу. Мы ў ранейшых праграмах апавядалі пра падобны паспяховы эксперымент НАСА. Будем спадзявацца, што і гэтым разам нам пашчасціць, бо планы маем на даўжэй як 7 гадоў жыцця. Праўда ж? А цяпер пра тое, што заменіць смартфоны. Мы з вамі сведкі неймаверных зменаў. Проста цяпер на нашых вачах рэальнасць ператвараецца ў віртуальную. Хочаце паглядзець відэа, зменіць інтэр'ер кватэры, далягляд за акном? Трэба толькі адзін рух – надзець акуляры. Іх ужо паспелі назваць не проста разумнымі, а самымі дасканалымі ў свеце. Што ж у іх асаблівага? Калі мы гаворым пра дапоўненую рэальнасць, мы маем на ўвазе, што чалавек фізічна глядзіць на рэальны свет, а мы накладаем на яго лічбавы кантэнт. Гэта дазваляе рабіць такія рэчы, як мець віртуальны тэлевізар на сцяне, бачыць стрэлкі на дарозе, што паказваюць маршрут без неабходнасці глядзець у экран, ствараць віртуальныя фотарамкі, мастацкія аб'екты і шмат іншага. Акуляры адсочваюць погляд, і курсор рухаецца ў залежнасці ад напрамку позірку. А для націскання на віртуальныя кнопкі выкарыстоўваецца бранзалет з нейронным інтэрфейсам. Ён счытвае сігналы з вашага мозгу ды цягліцаў і прадказвае, які рух вы робіце. Такім чынам карыстальніку не трэба падымаць рукі або націскаць кнопкі. Усё адбываецца амаль інтуіцыйна. Калі тэхналогіі накшталт Arion сапраўды стануць папулярнымі, магчыма, зусім хутка мы перастанем трымаць смартфон у руках, бо ўвесь лічбавы свет будзе літаральна перад нашымі вачыма. На наступным тыдню аўторак адзначаем дзень народзінаў невялікай рэчы, якая дала нам вялікую свабоду. Гэта батарэйка. Александра Вольта прыдумаў яе прататып 200 гадоў таму. А мы, дзякуючы батарэйкам і акумулятарам, можам карыстацца гаджетамі без прывязкі да электрасеткі, ноутбукамі, смартфонамі, роботамі-пыласосамі, ліхтарыкамі і шмат чым іншым. Навукоўцы працягваюць працаваць над удасканаленнем акумулятараў. Што новага прыдумалі і як мы гэта можам выкарыстоўваць, распавяду ў наступных праграмах. Далучайцеся праз тыдзень.